Эпізод 2. Майстар адмычкі паказвае сабе як адмыслоўца шавецкай справы. На вялікім занядбаным нядворку гулялі дзеці, 3 хлопцы ва ўзросце ад 9 до 12 гадоў і 2 дзяўчынкі. А за дзецьмі весела ганяўся чорны дварняк, якому было некалькі месяцаў. Ягонае сабачае сэрца разрывалася ад радасці і жадання выказаць адданасць вось гэтым таварышам у забавах. Шчанюк не меў гаспадара, быў нічыйны. Невядома, адкуль ён узяўся на гэтым падворку і чаму тут застаўся. Можа, Шчанюк затрымаўся тут таму, што шукаў сабе гаспадара, без якога ніводзін сабака нешчаслівы. Ён мае ўнутраную патрэбу некаму належаць, прагне мець свайго гаспадара, каб яго любіць і абараняць. Нічога страшнага, калі гаспадар будзе марыць яго голадам, біць, але часам магчыма і пагладзіць. Жыхары дома, якія прывыклі да прысутнасці сабачкі ў двары, назвалі яго жуком. Калі-нікалі яму кідалі костку або хлебную скарынку. Часам жывёліну падкідвалі нагой, але гэта ўжо быў свой сабака, зычлівы да ўсіх, заўсёды весёлы, які вылузаўся са скуры, каб хоць неяк дагадзіць. Дзеці дакучалі яму неміласэрдна. Ён не раз вішчаў і скавытаў, будучы аб'ектам вельмі балючых эксперыментаў, але праз імгненне ўсё забывалася, і жук ужо весела бегаў разам з шумнай ватагай, скачучы і пабрэхваючы. Дзеці добрыя, дзеці будучыня кожнага народа. Але няшмат трэба здольнасцяў, каб заўважыць, што асноўная прыкмета дзіцячага характару – гэта бязлітаснасць, а другая – эгаізм. Толькі выхаванне лагодзіць іх гэтыя бакі характару, якія крыху прыгасаюць і дрэмлюць. У той дзень дзеці былі асабліва вясёлыя і вынаходлівыя пры думках. Яшчэ хвіліну таму яны гулялі на вуліцы. Забава для іх нязвыкла пацешнай. У нішы наступнай брамы сядзеў сляпы старэнькі дзядок. Гэта быў жабрак, які паклаў перад сабою на ходніку шапку і чакаў міласціны ад мінакоў. Калі нехта кідаў манету, жабрак, гучна чытаючы малітвы, забіраў грошы з шапкі ды хаваў іх. Дзеці ж прывязалі нітку да вялікага латуннага гузіка і па чарзе, праходзячы каля дзядка, стараліся кінуць гузіку шапку, а пазней тузалі за нітку, каб вырваць гузік назад. Калі дзеці зрабілі гэта першы раз, старэнькі доўга марна шукаў рукою манету ў шапцы. Дзеці, стоячы на некалькі крокаў далей, душыліся ад смеху, назіраючы за ягонымі высілкамі і збянтэжанасцю. З тым жа вынікам яны паўтарылі блазноту. Але калі трэці раз жабрак не знайшоў у шапцы ўкінутай манеты, то зразумеў, што нехта з яго здзекуецца. Дзядок прыснуў бліжэй да сябе кій і чакаў. Дзеці заўважылі гэта і перасталі забаўляцца. Ходнікам акурат ішла нейкая пані. Пабачыўшы жабрака, яна дастала з кашалька манету і кінула яе ў шапку. Яе ахапіў жах, калі замест чаканага благаславення яе напаткаў моцны ўдар кія. Жанчына залямантавала: «Ах ты лайдак, п'янтосіна!» Здарыўся скандал. Дзяцей страшна пацешыў гэты выпадак, і яны доўга смяяліся, ім было нават цяжка супакоіцца. Кожны ўспамін выклікаў новую хвалю рогату. Сабачка не адступаў ад дзяцей. Ён не разумеў іхніх забаваў, але агульны настрой перадаўся яму, таму ён весела брахаў, скакаў і гучна выражаў сваю радасць і шчанячае захапленне. А раптам нехта з дзяцей прапанаваў пагуляць у шахцёраў. У адным закутку падворку быў стары закінуты калодзеж, ім ужо даўно не карысталіся. Паволі вада на доле зусім знікла. Засталося толькі крыху мулу, які час ад часу пасля даждзю рабіўся радзейшым. Дзеці назбіралі розных матускоў і пачалі будаваць ліфт. Калі закончылі, узнікла пытанне: каго спускаць уніз? «Жука!» — сказала найстарэйшая дзяўчынка. Рэшта дзяцей пагадзілася. Яны схапілі дварняка і пасадзілі ў скрынку, падвешаную на 4 шнурках над калодзежам. Сабака быў крыху спалоханы, але безмежны давер да людзей не дазваляў яму занадта рэзка пратэставаць. Натуральна, адчуўшы небяспеку, ён заскавытаў, пачаў лашчыцца, прасіў, каб яго адпусцілі. Але нішто не расчуліла ягоных уладароў. Дзеці пачалі апускаць ліфт уніз. Жук дрыжаў і прыціскаўся да дна скрынкі. «А цяпер катастрофа! Ліфт абрываецца!» – закамандаваў нехта з дзяцей. Малыя адпусцілі вяроўкі, і скрынка, адбіваючы ад няроўных сцен калодзежа,
Со стуком полетела вниз. Праз хвіліну з долу калодзежа данеслася скуголенне сабакі. Дзеці зазіралі ўніз, але там было зусім цёмна, і нічога нельга было разглядзець. Тады дзеці пачалі паліць паперу і кідаць яе ў калодзеж, каб прынамсі пры такім святле пабачыць вынік катастрофы ў шахце. Папера згарала або гасла, не даляцеўшы да дна. Сабака скалечыўся, зваліўшыся на дно калодзежа. Амаль цалкам ён сядзеў у муле. У роспачы ён успадраўся на скрыну, якая ўпала каля адной са сценаў студні. Ён углядаўся ўверх, бачыў увенчаныя галовамі дзяцей берагі калодзежа. Ён пачаў вішчаць, выць, молячы сваіх нядаўніх сяброў аб ратунку. Ён яшчэ верыў у людзей, але безвынікова. Яго ахапіў страх, калі ўніз пачалі ляцець падпаленыя кавалкі паперы. Ён дрыжаў, туліўся да вільготнай сцяны калодзежа, аднак агонь не дабраўся да яго. Ён зноў пачаў упрошваць аб дапамозе, аб выратаванні. Яго добрае сабачае сэрцайка не магло зразумець таго, што адбылося. За што ж яго так пакаралі? Ён жа іх так любіў. Ён так цешыўся і скакаў, калі іх бачыў. Ён стараўся адгадваць кожнае іхняе жаданне. Быў ім гэтак верны. Нечакана ў калодзеж упаў вялікі камень, потым другі. Пасля камяні пачалі падаць у студню амаль без парапынку. Дзеці нібы звар'яцелі. Яны бегалі па ўсім падворку, збіралі камяні, цэглу, кавалкі ржавага металу, паленне, калы і кідалі ўсё гэта ў студню, стараючыся пацэліць у сабаку, якога нават не маглі угледзець у цемры. Іх апанавала прага забойства. Іх узбуджала магчымасць бескарысна забіць некага. Іх разбіраў садызм. Усё тое, што пазней стрымліваецца, але не раз упрост пачварна або прыхавана пад нейкай маскай выяўляецца ў дарослых людзей. Адзін з першых камянёў зламаў сабаку лапу. Некалькі іншых яшчэ больш яго скалечылі. Сабака пачаў імкліва шукаць паратунку. Ён глыбей закапаўся ў мул на дне студні, уціснуўся пад край скрынкі, якая выставала з балота. Ён ляжаў на ліпкім халодным смуродным глеі, прыкрыты зверху дошкамі скрынкі, дрыжаў ад холаду і страху, а зверху ляцелі долу камяні. Яны валілі ў бакі скрынкі, грухаталі, падалі наўкола, трапляючы ў мул. Прайшло шмат часу, і бамбаванне скончылася. Зноў краі студні акружыў вянец дзіцячых галоў. Яны глядзелі ўніз, прыслухоўваліся, ціха. Нарэшце раздаліся галасы. «Жучок, жучок! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю!» Цішыня. Сабака не адгукнуўся. У ім памерла вера ў людзей, а ўзрасла нянавісць. Вечарам на падворку запанавала цішыня. Сабака, дрыжучы ад холаду, вылез з балота і ўскарабкаўся на скрынку. Яго мучыў голад, балела зламаная лапа, пабітая камнямі цела. У вышыні цьмяна свяцілі зоркі, сабака заскавытаў. Гэтак ён скардзіўся небу на людзей. Доўга скавытаў. Да студню паўзроку ціха асунулася чалавечая постаць. Гэта быў баран. Некалі ён заўважыў, што на гэтым падворку ёсць вяндлярня. Таму зрэд час, праходзячы побач, зазіраў са спадзевам, што нехта будзе вэндзіць шынку ці калбасы. І цяпер ён прыйшоў сюды акурат з гэтай нагоды. Заўважыўшы некага, ён перамясціўся ўглыб падворку. Недалёка ад студні пачуў сабачае выццё. Мужчына спачатку не мог зразумець, адкуль даносіцца гук. Падышоўшы да калодзежа, нахіліўся ўніз і пасвяціў кішэнным ліхтарыкам. Злодзей распазнаў унізе белае дно скрыні, а на ёй цёмнае тулава сабакі. Сабака неспакойна пахіставаўся, відаць, намагаўся ўцячы ў сваю ранейшую хованку пад скрынку. Баран вылаяўся. «Вось дзе подлае насенне! Не знайшлі сабе лепшага занятку, укінулі бедалагу!» Баран адышоў ад студні. Відаць, здохне там з голаду. Вярнуўся да калодзежа. Выняў з кішэні фрэнча закручаную ў паперу французскую булку і, свецячы ліхтарыкам уніз, кінуў сабаку печыва, прыцэліўшыся, каб яно трапіла на скрынку.
Жыхары старожкі Шлёмы Гоя вельмі здзівіліся, калі аднойчы вечарам да іх прыйшоў незнаёмы мужчына. «Добры вечар», — кінуў ён з парога. Усе маўчалі, разглядываючы госця. Швачка адклала сваю работу. Баран кінуў на лаўку шапку, падышоў да стала і паклаў на ім скрутак, загорнуты ў паперу. «Гляньце, калі ласка, матэрыял», — звярнуўся баран да швачкі. Жанчына пачала разгортваць пакунак, а баран прысеў на крэсле ля стала і дастаў з кішэні вялікі срэбны партсігар з залатой манаграмай. Адну цыгарэту ён дастаў для сябе, а другую кінуў праз пакой Уладзю Зайцу. Улад не паліў, але неяк не змог адмовіць госцю і пачаў няўмела цмокаць цыгарэту. Неўзабаве закашляўся. Баран адгукнуўся: «Кінь!» Уладзь кінуў на падлогу недапаленую цыгарэту. Гэтым часам Лідзія Баля, швачка, худая бледная женщина каля 35 гадоў, аглядывала матэрыял. Гэта быў адрэз натуральнага шоўку крэмавага колера. Кабета любавалася прыгожай тканінай, з прыемнасцю абмацвала яе пальцам. Баран звярнуўся да яе. «Хопіць гэтага на 2 камплекта бялізны». Швачка здзівілася. «Дык жа шкода! Ці досыць? Хопіць яшчэ і застанецца. То здыміце мерку, калі ласка». Баран зняў фрэнч, швачка абмерала мужчыну. «Зрабіце, калі ласка, найлепей, як зможаце. Работа мусіць быць кароннай», — казаў баран. «Самае важнае — гэта добра вырабіць каўнеркі. Зрэшты, буду прыходзіць на прымерку». Хутка баран пакінуў жытло. «Хто гэта можа быць? Пэўна, некі багацей», — пастанавіла Лідзія. «Багацей, багацей, багацей», — казаў Уладзь, які меў звычку паўтараць словы. «Не запытаў нават, колькі каштуе пашыў. Пэўна, добра заплоціць». «Заплоціць, заплоціць, заплоціць», — згаджаўся Уладзь. Толькі Томка, якую называлі Куртатай, маўчала, седзячы ў куце, і пазірала на прысутных гожымі вачыма. Яна была калекай. У яе былі вельмі кароткія крывыя ногі. Гэта быў вынік перанесенай у дзяцінстве хваробы. Твар у яе таксама быў брыдкі, але вочы былі цудоўныя, аздобленыя раскошнымі вейкамі. Працавала яна ў Шлемы Гоя за мізэрныя грошы. Удома ж ей даймала сястра, істэрычная векавуха. Уладзя Зайца, зрэшты, таксама тыраніла. Ударам гіры губа канчаткова скрывіла твар. Пры ўсім сваім брыдкім выглядзе Уладзь быў надзвычайна ўражлівы. Здаралася, што нехта казаў «холадна», а Уладзь ужо пачынаў паціраць рукі. Сказаны некім выраз або апошняе слова ў сказе ён мог паўтараць бясконца. Стась рамізнік казаў, што ў Зайца сарваная разьба ў галаве. У Зайца было вельмі добрае сэрца, ён любіў жывёлу. З людзьмі ён не ўмеў разбаўляць, але да коней звяртаўся, як да дзяцей. Расказваў ім пра свае клопаты і трывогі, пачуваючыся ў іх таварыстве вельмі ўтульна. Пасля першага візіту да Баля Алік баран неўзабаве зноў туды завітаў. Калі бялізна была ўжо пашытая, шчодра заплаціў, чым заваяваў прыхільнасць Лідзіі, якая пачала была называць яго панам-памешчыкам. «А ніякі я не памешчык», — адказаў баран. «Я шавец абутку экстракласу. Прыехаў з Амерыкі і хачу тут заснаваць майстэрню». З таго часу Лідзія, гаворачы пра барана, называла яго амерыканец. Забраўшы бялізну, баран праз некаторы час зноў з'явіўся ў швачкі і замовіў гімнасцёрку. Яго не пакідала надзея спаткаць тут некалі Паўлінку, але дзяўчына або не прыходзіла, або з'яўлялася там, калі барана ўжо не было. Лідзія пашыла гімнасцёрку. Баран забраў у яе, а Паўлінкі ўсё не было. Дзяўчыну таксама зацікавіў амерыканец. Я настолькі наслухалася пра яго ад Лідзіі, якая больш ні пра кога не жадала размаўляць. «Ты падумай, шаўковую бялізну шые, і то з якога яшчэ шоўку, а якія пярсцёнкі носіць на пальцах. А што за партсігар? Мільянер ён, далі Бог, які ўцёк сюды ад бальшавікоў». Паўлінка аж калацілася з цікаўнасці, але ёй аніяк не ўдавалася з ім спаткацца.
Праз некалькі дзён пасля апошняга візіту баран прыйшоў да балі пад вечар і запытаў пра ўладдзя. Куртатая пакульгала на падворак шукаць брата. Калі заяц, здзіўлены нечаканаму госцю, прыйшоў у старожку, баран запытаў яго: «Вяроўка доўгая есть?» «Вяроўка, вяроўка, вяроўка», – паўтараў заяц. «Прынясі мне, якія знойдзеш канаты, вяроўкі, лейцы. Пойдзем у горад, ёсць там адна справа. Добра табе заплачу». Заяц не распытваў, у чым справа. Хоць ён і быў пачварна брыдкі з выгляду, а язык яго не хадзіў гладка, аднак ён меў вялікі спрыт і быў у стане дзейнічаць хутка. Ён вакамгненна зразумеў, што справа пільная. Выйшаў са старожкі і праз хвіліну вярнуўся, цягнучы цэлае бярэма вяровак. Баран выбраў наўтасцейшыя і мацнейшыя і, не пытаючыся, ці ўладдзь мае час, сказаў: «Хадзі!» Яны пашыбавалі ў цэнтр гораду. Ужо ж шарэла. Баран і ўладдзь прыйшлі да студні ў глыбіні вялікага падворку. Баран пасвяціў ліхтарыкам уніз. «Ёсць!» – сказаў ён. «Яшчэ жывы!» Жук жыў у студні ўжо 2 тыдні. Ратавала яго ежа, якую баран вечарамі кідаў у калодзеж. Днём сабака запаўзаў пад скрынку, бо прачуваў, што зверху могуць пасыпацца камяні. І сапраўды, дзеці штодзённа прыходзілі да студні і кідалі ўніз усё, што траплялася ім у рукі. Баран заўважыў, што камянёў у студні прыбывае. Ён не ведаў, аднак, як сабака пазбягае смерці. Ён толькі выявіў, што звярок усе яшчэ жыве і нечакана для сябе самога вырашыў яго ўратаваць. Аднаму гэта было б цяжка. Прасіць некага з блатных ён не хацеў, бо тыя б здзівіліся, што хвацкаму злодзею прыходзяць у галаву такія глупствы. Тады ён згадаў ўладдзя зайца, заўважыў, што той вельмі добры і ў дадатак мае гіганцкую фізічную сілу. Баран бачыў, як заяц добра ставіцца да коней. Заўважыў, што той без вялікага намагання часам адной рукой закідвае тыл воза, каб выехаць з двара або зацягнуць павозку ў стайню. Баран разматаў канат, які працягнуў пад папярэчнай бэлькай, каб той застаўся рухомы. Пасля гэтага іншую таншэйшую вяроўку ён кінуў у студню, а яе другі канец прымацаваў да жалезнага клямара, які тырчаў з боку студні. Гэтай вяроўкай ён намераваўся выцягнуць сабаку. Сам ён хацеў спусціцца туды па канаце. Усё гэта ён мог бы зрабіць і сам, але не меў вяровак, акрамя гэтага яму была патрэбная падстрахоўка. Калі б здарыўся няшчасны выпадак, але калі б на доле сабраўся небяспечны для чалавека газ. Да таго ж ён планаваў аддаць сабаку ўладдзю на гадаванне, пакуль не змагу забраць жывёліну да сябе. «Я спушчуся ўніз, разумееш? Там сабака. Укінулі яго паскуды. Калі мне нешта станецца, то ты мяне выцягнеш. Зразумеў? Ты ж павінен справіцца». Барану падалося, што заяц фыркнуў, нібыта засмяяўся і плюнуў сябе ў далоні. Баран разуўся. Адным канцом каната, які заканчваўся вялікай пятлёй, ён абматаў сябе пад пахамі і пачаў павольна спускацца ў студню. Ён памалу адпускаў другі канец каната, за які трымаўся рукамі, і гэтак з'язджаў уніз. Часамі ён абапіраўся босымі нагамі на няроўныя выступы на сценах калодзежа. У гэты час ўладдзь трывожна прыслухоўваўся. Далонню правай рукі ён моцна ўчапіўся за канат, кантралюючы яго рух уніз. Праз некаторы час канат затрымаўся. Занепакоены ўладдзь хацеў ужо крыкнуць у дол, што такое. Але праз момант ён пабачыў у студні бляск святла. Баран стаў на кучы камянёў на дне калодзежа. Навокал было поўна кіёў і дубцоў, скрынкі амаль ужо не было відаць. Баран устрывожыўся, не пабачыўшы сабакі. Можа, яго адсюль забралі, падумаў ён. Але неўзабаве знізу данёсся шоргат. Пераподжаны жук з цяжкасцю лез у сваю хованку. Гэта было няпроста, яму заміналі камяні. Баран пераканаўся, што дастаць сабаку будзе цяжэй, чым ён меркаваў. Ён мусіў разабраць і гэтак скласці дубцы, кіі, палені, цагліны і камяні, каб дабрацца да скрынкі, пад якой хаваўся жук.
Але і пасля гэтага дастаць сабаку было нельга. Скрынка была як умураваная. Выцягнуць яе было немагчыма, бо вакол яе навісалі каменныя кучы. Тады баран усунуў руку ў скрыню праз дзірку збоку, праз якую сабака залазіў унутр. Калі ж даткнуўся рукою да шэрсці жука, то адчуў на далоні моцнае клацанне зубоў. Вырваў руку. Кусаецца, падла. Баран ахвяраваў шмат працы і часу, каб вызваліць перапалоханага сабаку з-пад скрынкі. Жук адчайна бараніўся. Кусаў, драпаўся, ціснуўся як мага далей пад скрынку ў глей. Нарэшце баран выцягнуў яго наверх і пасадзіў у мяшок. Прывязаў яго да канца вяроўкі, якая звісала з самага долу, і крыкнуў: «Цягні!» Мяшок знік уверсе. Праз пару хвілінаў і сам баран пачаў выбірацца са студні. Пэўна, ён бы забіўся або сур'ёзна скалечыўся, калі б не заяц, які кантраляваў далонню рух каната і раптоўна заўважыў, што бэлька, па якой слізгануўся канат, пачынае рухацца. «Чакай!» — крыкнуў заяц уніз. Баран зразумеў, што здарылася нешта кепскае, і хутка знайшоў падпорку для босых ног пры сцяне студні. Уверсе сапраўды нешта адбывалася. Уніз пасыпалася зямля. Баран моцна прыліп целам да вертыкальнай паверхні і чакаў. Заяц здолеў выняць наверх небяспечнае бервяно і вызваліў канат, які ухапіўся аберуч і лёгка пацягнуў, пакуль не адчуў опору. «Я буду цягнуць!» — крыкнуў ён уніз. «Добра!» Неўзабаве баран усеўся на краі студні. Ён быў увесь у балоце, рукі і ногі былі ў крыві. Ён, не спячаючыся, абуўся, крыху паправіў адзенне і выцер кроў на руках. Разам яны забралі канат, вяроўкі і мяшок з сабакам. Потым рушалі ў прадмесце. Баран не зайшоў да баляў. Аддаў мяшок з сабакам уладдзі, уклаў яму ў рукі некалькі банкнотаў і сказаў: «Ты дагледзь мне ўжо гэтага сабачку. Знясі да ветэрынара, няхай пагледзіць. А я заўтра прыйду». «Добра», — адказаў уладдзь, сціскаючы твёрда як дрэва, кароткай шурпатай рукой далонь барана. Заяц ішоў дадому і ўвесь час усміхаўся. Дзіўным здавалася яму гэтае здарэнне. І дзіўны быў гэты чалавек, які ўцягнуў яго ў гэтую справу. Заяц адчуў да яго агромністую сімпатію. Гісторыя з сабакам выклікала ў баляў вялікую сенсацыю. Ім цяжка было зразумець матывы барана. Уладдзь назаўтра аднёс сабаку да ветэрынара. Там жука перавязалі. Ён меў зламаную лапу і некалькі брудных ранаў з запаленнем. Удома уладдзь часова размясціў сабаку ў вялікім падпечку на кухні. Сабака адразу ж схаваўся ў адтуліне. Яму паставілі міску з ежаю. Пакуль людзі глядзелі, сабака не еў. Але калі на яго ніхто не пазіраў, ён выядаў усё дачыста і зноў хаваўся. Паўця з таго часу, калі даведалася пра амерыканца, часцей заходзіла да швачкі. Мужчына яшчэ больш яе зацікавіў, калі Лідзія вельмі красамоўна і з перабольшаннем ад сябе расказала ёй пра ўчарашнія ўладдзевы прыгоды. Негаваркі брат распавёў пра гэта ў некалькіх словах. Яна ж склала цэлую гісторыю. Пад вечар Паўця прыйшла да цёткі з нейкім вышываннем. Яна вырашыла абавязкова пабачыць амерыканца. Неўзабаве з'явіўся і баран. Ён адразу заўважыў прысутнасць Паўкі. Ягоны твар нібыта пасвятлеў. Яйная прысутнасць, як яму здавалася, змяніла выгляд дома. Зрэшты, апрача дзяўчыны, ён мала што заўважаў. А Паўка прыкусіла ніжнюю губу, пасля паслініла яе, каб та стала яскрава чырвонай, і з немалой зацікаўленасцю, але патаемна зіркала на Аліка. Баран прывітаўся з Лідзяй і падышоў да Паўкі. «А гэтую пенкную паненку я ў першы раз тут бачу», — прамовіў ён весела. Паўка запалала чырванню, а Лідзя застракатала. «Гэта мая племянніца, што прыгожая, то прыгожая, усе так кажуць. Але і свавольніца. Любіць мужыкам у галаве закруціць. Дзеля гэтага то і не трэба шмат старацца», — сказаў баран. Паўця з напускным дакорам глянула на цётку.
Потым яна яшчэ ніжэй схілілася над вышываннем, скоса назіраючы за баранам. Алік нібыта змяніўся, павесялеў. З ягонага твару знік звычайны каменны супакой. Вочы яго блішчэлі. Паўка, упэўненая ў сваёй прывабнасці, час ад часу кідала на яго позірк, папраўляючы вышыўку. Баран дастаў цыгарэту, пакінуўшы парцігар на стале для большага эфекту, запаліў. «Прыгожая, як кветка, півоня», — думаў баран, гледзячы на дзяўчыну з усё большым захапленнем. Ён прысеў каля яе і пачаў аглядаць вышыўку. Праз момант ён звярнуўся да Лідзіі. «А дзе ўладзь?» «Зараз прыйдзе. Пэўна, ў стайні. Ці вам тут з намі ўжо нудна зрабілася?» «Каля такой дзяўчыны я б усё жыццё не маркоціўся. Але ж з вас і майстар кампліментаў. А я праўду кажу. Я сваім вачам не паверыў, калі пабачыў тут такі цуд». Баран увесь час здавалася, што ведае Паўку, што некалі яе бачыў. Ён стараўся ўзгадаць і не мог. Ад намагання ў яго ажно моршчыўся лоб, а позірк рабіўся востры, даследчы. Ён рабіўся няўважлівым. Калі б баран мог прабіць тунэль у сваёй памяці і праз яго перайсці ў дзяцінства ў далёкі закутак душы, то ён пабачыў бы цікавую рэч. Ён заўважыў бы бруднага, абарванага хлопца, які стаяў перад вітрынай крамы з цацкамі. Там было мноства бліскучых скарбаў, якія прыцягвалі погляд дзіцяці. А пасярэдзіне стаяла, як каралева, шыкоўна апранутая лялька. У яе былі залатыя валасы, блакітныя вочы, малінавыя губы, цёмныя бровы, круглая шыя, пухліныя плечы, рыхтык, як у Паўкі. Мініяцюра дзяўчыны, якая цяпер сядзела перад ім. Лялька ўяўлялася хлопчыку уладаркай усіх скарбаў крамы, якія маглі б стаць спаўненнем ягоных мараў. Гэтая дзяўчына таксама пачала рабіцца ягонай марай. А мары – гэта самая вялікая каштоўнасць людзей. Яны багацця душы. Яны золата, перлы, музыка і барвы жыцця. З мараў нараджаюцца казкі, з іх узнікаюць вялікія ўчынкі. Яны ствараюць мастацтва, культуру. Яны нараджаюць герояў. І каханне таксама вырастае з іх. Баран, натхніўшыся сваім пачуццём да дзяўчыны, станавіўся ўсё больш вясёлы і дасціпны. Ён разышоўся так, што дзяўчына аж заходзілася ад смеху, які звінеў, бруіўся па ўсей хаце і быў чутны на падворку. «Ого», – падумала Лідзія, – «гэта я ўжо хіба зачапіла амерыканца». У жытло ўвайшла куртатая, а неўзабаве пасля яе ўладзь. Баран весела іх прывятаў, а да ўладзі звярнуўся з пытаннем: «А як жа мой гадаванец?» Уладзь усміхнуўся, ажно паказаліся ягоныя зубы, і адказаў недарэчна: «А як жа». А пасля паклікаў сабаку: «Чорны, чорны». «Яго завуць Мілы», – паправіў баран, невядома з якой прычыны даўшы дварняку такое імя. Заяц спрытна выцягнуў сабаку з-пад печы. Шчанюк спрабаваў яго ўкусіць, але беспаспяхова, бо ўладзь моцна трымаў яго за карак. Баран узяў сабаку на калені і, прытрымліваючы за шею, паволі гладзіў яго па галаве. Сабака дрыжаў і курчыўся пад рукой, якая яго лашчала, і адначасова глуха варчаў. «Гэта сабачка пародзісты, адмысловы», – казаў баран Паўцы. «Французскі, можна сказаць. І тату меў, і маму меў. Таму яго трэба шанаваць. Пагладзьце яго, калі ласка». Паўка з агідай дакрынулася далонню да галавы сабакі. Мілы агрызнуўся, і дзяўчына імкліва адхапіла руку. «Я пакіну яго ў цябе», – сказаў баран уладзю. «Будуць табе плаціць. Кармі яго добра. Я пакуль жыву ў гатэлі. Не маю часу яго даглядаць». «Навошта ён пану?» – запытала Паўка. «Як навошта? Я яго вывучу. Ён будзе мне чаравікі чысціць, самавар ставіць. Я навучу яго цыгарэты паліць, гарэлку піць. Будзем разам з ім весела жыць». Паўка пачала нешта расказваць пра сабаку свайго бацькі. Гаварыла спяшаючыся, быццам баялася, што ёй спыніць.
Алік глядзеў яе ў твар і не чуў словаў. Каб нешта зразумець з аповеду, ён мусіў моцна засяроджвацца. «Ці не маглі б вы мне вышыць кашулю?» – запытаў ён, скіраваўшы позірк на іголку з ніткай, якія паўка перабірала ў руках. «У мяне есть яшчэ добры адраз матэрыялу. Пані Лідзія пашые кашулю, а вы вышыеце. А я вам затое зраблю чаравічкі. Але такія, якіх ніводная графіня не мела. Усе будуць захапляцца. Па-амерыканску так прыгожа змайструю, як для дачкі Ротшильда. Ці згодныя?» Вочы паўкі бліснулі. «Вядома, вельмі ахвотна. Толькі якія ўзоры ўзяць?» «А гэта ўжо на ваш густ. Я чаравічкі таксама вам зраблю паводле свайго ўпадабання. Дазвольце толькі ўзяць мерку». Баран склаў у тасёмку кавалак паперы і абмерыў паўчыну ступню. Дзяўчына пры гэтым крыху манернічала, але баран выконваў сваё заданне надзвычай сур'ёзна. Неўзабаве пасля гэтага паўка пачала збірацца дадому. Алік вызваўся яе правесці. Калі абое выйшлі за дзверы, Лідзія заўважыла: «Пахне яму паўця, ой, пахне!» Алік правёў паўку на Сляпянскую вуліцу. Яны дамовіліся, што спаткаюцца ўноў у Лідзіі ў нядзелю вечарам. Баран вяртаўся дадому абходнай дарогай. Радасць перапаўняла ягоныя грудзі. Яму было весела, бадзёра і добра. Увесь час ён нечаму усміхаўся. І ноч смяялася яму зоркамі.